Добрый день. Сегодня 12 траўня и мы пачинаем новый огляд найбольш важных навін Варшаншчыны за тыдзень. Незвычайны гость прыйшоў у Воршу ў нядзелю. Лось прайшоў праз увесь горад, зусім не баючыся людзей. Звычайны гость у Воршы. На праваслаўны Велікдзень наш горад наведаў Александр Лукашенко. Святочны мотапрабег і салют. Што цікавага аршанцы змаглі пабачыць на свяце 9 траўня. Гэтыя ды іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. На праваслаўны Велікдзень у мінулую нядзелю ў Воршы заўважылі незвычайнага турыста. Відэа з ім, якое зрабілі выпадковыя сведкі, разляцелася вельмі шырока. І гэта не дзіўна. У Воршу завітала дзікая жывёла – лось. Мы адсачылі месцы, дзе жывёлу заўважалі, і па розных фота і відэа змаглі скласці поўны маршрут лася. Падобна, што жывёла зайшла ў Воршу з поўначы з боку Гразілаўкі і ўздоўж Аршыцы. Адтуль, калі-небудзь і па самой Аршыцы, лось накіраваўся ў цэнтр. Некалькі разоў парнакапытная пераплывала раку і бачна атрымлівала ад плавання задавальненне, зусім не баючыся людзей з тэлефонамі. Кароткі прыпынак лось зрабіў на чырвоным барацьбіце, дзе праз плот агледзеў двор заводу. У цэнтры госць пагуляў насупраць гарадзішча, зноў паплаваў і накіраваўся ў Задняпроўе. Апошні раз яго бачылі ў першым мікрараёне ў мясцовым возеры каля мотакросавай трасы. То бок жывёла прайшла ад самага паўночнага раёну да лесу амаль у самай паўднёвай частцы горада. У сацыяльных сетках лось стаў кароткачасовым героем мемаў. У той жа дзень у Шклоўскім раёне каля вёскі Карасі быў заўважаны незвычайна вялікі статак казуляў. На полі стаяла каля сотні гэтых жывёлаў. Звычайна казулі ў такія вялікія статкі не збіваюцца. Дарэчы, калі меркаваць па сацыяльных сетках, то візіт лася ў Воршу стаў больш цікавым і незвычайным для людзей, чым візіт у горад Александра Лукашэнкі, які ў гэты самы час быў у тым самым раёне, на Задняпроўі. Там ён наведаў жаночы манастыр, дзе прыняў удзел у святочным набажэнстве. Тое, што карыстальнікі сацыяльных сетак мала звярнулі ўвагі на гэты візіт, можна звязаць з тым, што нічога новага Лукашенко падчас яго не сказаў. Гэта была дастаткова рытуальная паездка, падчас якой сур'ёзных справаў не абмяркоўвалася. Калі ж спрабаваць выцягнуць хоць нешта важнае з ягоных словаў, то прыцягвае ўвагу толькі заява палітыка пра будаўніцтва жытла ў рэгіёне. Падчас размовы па-за царквой ён выказаў жаданне, каб на Аршаншчыне будавалі больш жылых дамоў. Хаця рэгіён вымірае. Насельніцтва Воршы ў апошнія гады скарачаецца прыблізна на 1000 чалавек штогод. Да надзвычайных здарэнняў. На жаль, без іх гэты тыдзень таксама не абышоўся. На праваслаўны Велікдзень у Талачынскім раёне каля вёскі Някрасава адбылася аварыя. Па версіі ДАІ, кіроўца легкавога аўтамабіля не справіўся з кіраваннем і вылецеў з дарогі, пасля чаго аўтамабіль перакуліўся. У гэтай аварыі загінула пасажырка аўтамабіля 1970 года нараджэння. 8 траўня ў раёне Чаромушак на вуліцы Міру адбыліся адразу дзве аварыі. Прычым аварыі наўпрост не звязаныя адна з адной. На паркоўцы каля крамы «Гарызонт» сутыкнуліся таксоўка і легкавы аўтамабіль. І на дарозе ў тым жа месцы сутыкнуліся яшчэ два легкавыя аўтамабілі. Пацярпелых няма. У той жа дзень у яго другой палове аварыя адбылася каля хараброўскіх могілак, якія некаторыя па-старому называюць зайцаўскімі. Легкавы аўтамабіль «Крайслер» рабіў левы паварот з боку Хорабрава на мясцовую паркоўку. Відавочна, кіроўца ехаў прыбіраць могілкі. У гэты ж самы час з боку Барані ехаў матацыкліст, які пачаў рабіць манеўр абгону. Атрымалася, што кіроўцы не змаглі пабачыць манеўраў адзін аднаго і ў выніку сутыкнуліся. Матацыкл вылецеў з дарогі, а аўтамабіль яшчэ паспеў сутыкнуцца з прыпаркаванай іншай машынай. Матацыкліста пасля аварыі шпіталізавалі. У Сенінскім раёне за так званыя дзяжурныя суткі для ратавальнікаў адбыліся два пажары. Адзін з іх адбыўся ў вёсцы Беляі каля 13 гадзін. Пенсіянер, які жыве ў прыватным доме, пацярпеў з-за дыму. Ён атрымаў атручэнне чадным газам і яго накіравалі ў лякарню. На гэтым тыдні з'явілася інфармацыя пра незвычайны суд у Воршы. Незвычайнасць яго ў тым, што такіх парушальнікаў атрымліваецца злавіць вельмі рэдка. У горадзе ж быў затрыманы раней судзімы за распаўсюд наркотыкаў мужчына, які наносіў на сцены рэкламу наркотыкаў як у Воршы, так і ў раёне. Як ён сам патлумачыў на судзе, яму не хапала грошай на дозу, і таму ён пагадзіўся папрацаваць на рэкламу наркамаркету. У выніку мужчыну злавілі, але суд не палічыў ягоныя дзеянні надта небяспечнымі. Ягоны ўчынак кваліфікавалі проста як псаванне маёмасці. У выніку асуджаны атрымаў 1,5 года грамадскіх працаў і штраф. Як змягчальныя абставіны суд прыняў да ўвагі, што ў мужчыны ёсць псіхічныя праблемы, у тым ліку наркатычная залежнасць. Варта нагадаць, што за меншую колькасць надпісаў, але палітычнага зместу, у 2020 годзе аршанцы атрымлівалі рэальныя тэрміны зняволення, хаця здавалася рэклама наркотыкаў шкодная для грамадства незалежна ад палітычных сімпатый і антыпатый. Распаўсюд наркотыкаў ператварыўся ў вельмі сур'ёзную праблему для Беларусі і для Воршы ў прыватнасці. Незважаючы на кепскае надвор'е, у Воршы прайшлі традыцыйныя святкаванні афіцыйнага свята Дня Перамогі. Сцэнар святкавання быў дастаткова звычайным. Пачалося з мітынгу, працягнулася канцэртам самадзейнасці, скончылася
мотасалютам. Найбольш яскравым мерапрыемствам падчас гэтага святкавання быў мотапрабег. Дастаткова яскравая аўта- і мотакалона праехала па большай частцы гораду, а відэа салюту вы можете таксама паглядзець на нашым YouTube-канале. Не забывайцеся, што падабайкі, падпіскі, каментары і любая зваротная сувязь запускае алгарытмы Ютубу, якія дапамагаюць пашыраць гэтыя відэа і іншыя. Таму просім вас не эканоміць сваю актыўнасць. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы на наступным тыдні.